аднаго з патэнцыйных кандыдатаў у прэзідэнты, ну і ўжо экс-кандыдатаў у прэзідэнты на выбарах 2015 года сустаршыню кампаніі «Гавары праўду» Тацяну Караткевіч. Добрый дзень, Тацяна. Добрый день всем слухачам, беларусам, ну и, конечно, на святочнага вам настрою. Сегодня 31 снежня. А мы прымусілі вас вот эфірыць. Ну, працоўны дзень, так незвычайна, у прынцыпе, но цікава. Тацяна, а чаму вы так даўно не прыходзілі до нас на эфір? Только не кажыце, што я не запрашаў, я запрашаў. Так вот, чым прычына? Так не запрашалі же. Запрашаў, не трэба падманваць. Не запрашалі. Мне просто... Вы казалі, што вельмі да. занятыя. Чым займаліся? Што ажно не да эфіраў было? Ну, так я вам прапановала вячэрні час для сустрэчы. Жонка мяне б не зразумела. Не пагаджаліся. Ну так, былі справы. Я удзельнічала в адным сацыяльным праекце, таму была там трошку занятая. Вось, але з час ад часу знаходзіла такі сябе у тым, каб падтрымліваць каманду «Гавары праўду». У нас быў вельмі насычаны год рознымі справамі. Па-першае, першая наша такая справа, адна вялікая, мы працуем з грамадствам, каб яно сапраўды палітызавалася. То, што мы сёння бачым, што ўлада ўсімі сваімі моцу, прапагандай, все ж таки людзей отодвигае, то есть адсоўвае ад палітыкі, ад прыняцця рашэнняў. І такі сумны вынік гэтага года, это, канешне, вынікі парламенцкай кампаніі, у выніку якой няма альтэрнатывы ў парламенце. Цяпер мы бачым, што ў мясцовых саветах няма альтэрнатыўных дэпутатаў, тых, хто прадстаўляе інтарэсы людзей. І у гэтым парламенце і ў парламенце таксама. І з выніку атрымліваецца, што тыя людзі, якіх большасць, якія хочуць пераменаў, хочуць для гэтага ўжо саспелі і хочуць нешта рабіць, не прадстаўлены сёння ў гэтых органах. І это адзін з сумных вынікаў. Тацяна, але падчас гэтых выбараў вы не балатаваліся, не былі кандыдатам у дэпутаты. Я ведаю, што шэраг актывістаў, яны ішлі на выбары з такой вот думкай прыхаванай дзесьці думкай, што на мінулых выбарах далі мандат Анісімы Канапацкай, а раптам пашэнціць. То есть у вас нават такога спадзявання на гэта а раптам не было, што вы не балатаваліся? Ведаеце, збіраючы подпісы, асабліва ў Менску, то есть Менск сталіца, у якую кідваецца шмат грошай, да? Яна сёння квітнее, наша сталіца. Вось, але людзі тут самыя апалітычныя. І, канешне, адчыняюцца дзверы, часцей за ўсё людзі кажуць, да што там ужо, ўсё ж вырашана, што вы ўсё нас бударажыце, мы да што мы можам зрабіць, да? У людзей пытанне, а што яны могуць зрабіць? І на самой справе я сама як лідар арганізацыі, і хочу сказаць, што раптам не бывае. Калі бывае раптам, то перад гэтым стаіць... Раптам у тым сэнсе, што возьмуць і ўсё адно дадуць мандат. Я веру ў тое, што раптам можа быць, калі ты проста працуеш кожны дзень на гэтае раптам. Да? То есть сёння не можа быць раптам, калі ты стаяў збоку, тут за месяц вырашыў, а раптам ты станеш дэпутатам парламента. То есть так, в прынцыпе, ва ўсіх грамадствах раптам не бывае. І мы, Гавары праўду, пра гэта не верым, кажам заўсёды пра марафон. І ведаеце, самае цікавае, што тыя людзі, якія да нас далучаюцца, у нас у гэтым годзе было, упершыню, мы трэці раз удзельнічаем у парламенцкай кампаніі, у нас было 42 ініцыятыўныя групы, 42 чалавека, якія не пра раптам, да? Яны паспрабавалі свае сілы, і на сваіх школах кандыдатаў мы казалі пра тое, што гэта не можа быць адзін крок, адзін вынік, што калі вы ўжо зайшлі ў гэтыя дзверы актыўнай грамадскай пазіцыі, актыўнага палітычнага жыцця, то вынік вы можете атрымаць, калі вы проста не кінеце, а будзеце працягваць і дамагацца.
гэтых вынікаў. Тым не менш, вот асабіста вы так і не адказалі, чаму асабіста вы не пайшлі? Вот куратор сказал, великая, что не ну, ісці. потому что великая команда, то есть трэба было падрыхтаваць, ёй патрэбна падтрымка. Гэта першае. Па-другое, мы говорю правду, стаім на тым, што каманда павінна быць сильнай, моцнай, да? Для гэтага лідары павінны падтрымліваць яе. Таму гэта было маё рашэнне ўсё ж такі больш даць часу на тое, каб падтрымаць людзей, да? І каб гэтыя людзі ператварыліся ў лідараў сапраўдных. І у нас быў пасля выбараў вялікі форум новых людзей, які мы ладзілі у атэлі Пекін. Там сабралося каля 400 грамадзянаў Рэспублікі Беларусь, новых людзей у палітыцы, у актывізме. Ну і былі старыя, канешне. І мы там пабачылі вось гэты росквіт тых людзей, якія паспрабавалі сябе, якія сёння працягваюць быць актыўнымі на месцах у розных кутках краіны. І гэта самая галоўная наша такая такі вынік гэтых выбарчых кампаній. Таму я, як лідар, падтрымлівала гэтых людзей, збірала з імі подпісамі, мы рабілі школы адукацыйныя, і гэта было варта рабіць. Ну вот так вот, значит, да. Куратор ни при чым. А причем, ведаеце што? А ёсць яшчэ грамадская думка, што это Караткевіч і так уже давно ў парламенце сядзіць. І што яе метлой адтуль не выганіш. Што яна там уже давно і ў адміністрацыі прэзідэнта працуе. Таму з гэтага боку, з гэтага выніку таго, што ёсць, напрыклад, дэпалітызаваная частка грамадства, але ты калі прысутнічаеш у жыцці грамадства, цябе ўжо ўспрымаюць як чалавека, які прадстаўляе іх інтарэсы. І таму ёсць мандат у цябе, ці няма яго, на сённяшні момант не так важна. Ну, знаете что, неважно, мандата нема, заробак не атрымаеш у бухгалтерыі палаты прадстаўнікоў. Да. Ну, вот так вот, а вы говорите неважно. Вы сказали про тое, что дастаткова складана, людзі апалітычныя і складана сабраць подпісы. Скажите, вот давно уже шли гэтыя размовы, днямі буквально ізноў наткнуўся на нейкі допіс про тое, что падчас кампаніі 15-го года «Гавары праўду» не сабрала 100 тысяч подпісаў за Караткевіч, бачылі, што не хапае, там даклалі нейкай, грубо кажучы, тэлефоннай кнігай, ці там з помнікаў на могілках напісалі імёны. Зміцер, уже б вы про гэта не казалі, потому что менавіта ваш рэпартёр прыходзіў у наш офіс, бачыў усе падпісныя лісты. Все 100 тысяч. Да, усе в электронным выглядзе. Ён іх праглядзеў, выбраў ты, якія ему падаваліся падазронымі і несапраўднымі. Знайшоў тэлефоны гэтых, нумары тэлефонаў гэтых выбарцаў, якія вы падпісаліся, абтэлефанаваў, яны пацвердзілі, што яны падпісваліся. Таму сабралі і ўсё шчыра і праўдзіва перадалі ў ЦИК. Я ведаў, што вы абвергнеце гэтыя чарговыя чуткі, і я спецыяльна, в прынцыпе, ўсё ж таки ўзняў гэтую тэму, да чаго. Постоянно з'яўляюцца гэтыя чуткі, што «Гавары праўду» там где-то там падманавае, а там Лідія Михайловна Ярмошина пагаджаецца і таксама і рэгіструе, нягледзячы на падман, падманваючы такім чынам усіх астатніх, што «Гавары праўду» гэта несапраўдная апазіцыя, што гэта там, як там называется этот яшчэ там партнёр уладаў по выбарчай кампаніі і гэтак далей. Вы самі, я думаю, шмат больш за мяне чулі ўсіх гэтых усё. Просто не далі, як учора, там былі ў мяне прадстаўнікі апозіцыйных партый, і калі я там казаў, там говорю, «Гавары праўду», там ЛДПБ, там яшчэ не, то яны нават назву «Гавары праўду» стараліся не вымаўляць. Ну, так. Вам не баліць тое, што вас не прымае ўся астатняя тусоўка, скажем так? Мне не баліць, таму што мы прадстаўнікі нашых выбарцаў, першую чаргу, як палітычная сіла. Калі мы будзем заўсёды абарачвацца і глядзець на сваіх партнёраў, канкурэнтаў, то мы не будзем развівацца. Гэта праўда. Таму ёсць іншыя меркаванні. Вы збіраеце толькі негатыў пра «Гавары праўду». А мы для таго, каб дзейнічаць, матываваць людзей, далучаць іх да ўдзелу ў тых такіх простых кампаніях, дзе мы кажам людзям, што палітыка – гэта пра інтарэсы людзей, пра тое,
ці будзе ў іх там нармальны транспарт, ці будзе добрая школа, ці будзе дыагностика медыцынская цяжкіх захворванняў, ці там Беларусь будзе развівацца па шляху дабрабыту. Вось пра гэта мы кажам з людзьмі, а не пра тое, хто каго любіць, хто каго не. І мы збіраем пазітыўныя водклікі, потому што пра гавары праўду кажуць, што мы гаворым праўду і дзейнічаем. Вельмі часта людзі падыходзяць да нас і кажуць, што вы адзіныя, хто штосьці робіце, што нам цікава. Вось. І такім чынам мы сёння маем новых людзей у кампаніі, тых, хто прыходзіць, дарослых людзей, свядомых людзей, якія асэнсавана робяць свой першы крок у тое, каб быць публічнымі і актыўнымі. Таму, Тацяна, вы ж выдатна разумееце, што навіну з загалоўкам там Караткевіч пайшла да расійскага амбасадара прадаваць Беларусь, прачытаюць больш, чым там Караткевіч адкрыла дзіцячую пляцоўку дзе-небудзь там у не ведаю, у рэгіёне. Ну так, да, разумею. Ну, так. Але на выбарчыя участкі, калі спатрэбіцца, прыйдуць і падтрымаць голасам сваім людзі, для якіх палітык ці грамадская арганізацыя ці палітычная партыя нешта зрабіла. Калі яны вось з гэтых лайкаў, да, офлайна перайдуць онлайна, в офлайн, вось тыя людзі, да якіх ты дакрануўся рэальнай справай, рэальным словам, поціскам рукі, вось тыя цябе падтрымаюць назаўжды. Тое, што не паціснуць руку калегі па дэмакратычнай іх апазіцыі, гэта не важна, галоўнае, каб людзі. Ну, я цісну руку ўсім. Астатняе, гэта на іх совесці, сумленне. Ну, з іншага боку, вот давялі ж вы беднага на той момант старшыню партыі БНФ Алексея Янукевича до таго, што ён сказаў: Тацяна, вы моя самая вялікая палітычная памылка. Ну так, яны спадзяваліся, што я не стану іх канкурэнтам, а цяпер так, канкурэнт. Цяпер канкурэнт. Вот і выходзім нарэшце на галоўную тэму. Так все ж таки вы вызначыліся там, разабраліся паміж сабой, там нейкія там, я не ведаю, там аймрэслінг устроілі з Дмітриевым, хто пойдзе кандыдатам на прэзідэнцтва? Ну не, конечно, Зміцер. У нас нават я ведаю, што вы перамаглі. У нас няма такого пытання, то есть мы стратэгічна будзем глядзець у гэты год і... Так, давайте вот без этого будем глядзець. Часу засталося не шмат, так что давайте уже ўсё паглядзелі, я ведаю, што ўсё паглядзелі. Тым больш, што сёння, што дзень ад дня, просто бачна, што сёння не важна хто пойдзе. Так, давайте не заговаривать мне зубы. Тацяна Караткевич, вы будете кандыдатам у прэзідэнты на выборах 2020 года? Зміцер, я же обяцала, что вы даведаецеся. Так, я же ще шмат кому обяцала. О, так, пачалося. Вот так вот и вер, поматросит и бросит. Ну. Першым даведаетесь. То есть еще першым, да? Ну да, першым даведаетесь. Зараз мы бачым, что у нас есть команда, есть магчымасць сабраць неабходныя подпісы, потому что мы вот падчас гэтай кампаніі пакуль вылучалі кандыдатаў у парламент, сабралі 30 тысяч подпісаў, плюс яшчэ сабралі подпісы ў нашу петыцыю за тое, каб Беларусь далучылася да харты еўрапейскага самакіравання, так? Гэта наша такая вось тэма асноўная больш за 3 тысячи. Таму мы бачым, што в прынцыпе каманда ў нас на гэта ёсць. Ёсць і платформа, на якой мы стаім. Сёння мы бачым, што жыццё людзей з кожным днём на самой справе вось у жыцці людзей ўсё больш несправядлівасці ёсць па розных пытаннях. І у тым ліку у тым, што сёння людзі у сваёй большасці тыя, якія простыя людзі, там, якіх отодвигаюць ад гэтай палітыкі, яны не прадстаўлены ва ўладзе, яны не маюць магчымасці, ўсё менш маюць магчымасці ўплываць на гэтыя рашэнні. Вось таму як бы у нас усё, мы гатовыя
Так что Тетяна, ну вот я назіраў за вашим ростам палітычным цягам апошніх гадоў і бачу, што вы навучыліся як палітык добра уходзіць ад адказаў нават маіх, скажем так. Ўсё ж таки вот назіраючы за вами, у мяне няма веры, што я б хацела, чтобы слухачы пачулі, пра што гавары праўду, разумееце? І палітыка, яна не пра тое, хто пойдзе, а хто пойдзе, што будзе рабіць. Вось пра гэта. Палітычных амбіцый, што няма ніякіх, вот не паверу. Вот гляжу на ваши сумленныя вочы і не веру. Што палітыка гэта не адзіночная справа. Гэта камандная справа. Ну правильно, калі каманда працуе на мяне. І для нас вельмі важна, каб гэта новая каманда, ну такая наша каманда, яна гэта адчувала, што ад кожнага залежыць, як і вынікі пераменаў, галасаванняў, там ад кожнага голаса залежыць. І нам яшчэ шмат чаго патрэбна зрабіць, каб падрыхтавацца. У такім выпадку навошта вы хадзілі на участак галасавання нумар 1 і атрымлівалі дазвол на ўдзел у прэзідэнцкіх выбарах ад Александра Лукашэнкі? Это што за новость такая? Як што? Ну былі на участку нумар 1? Я была на участку. Віталіся з Александром Григорьевичем? Віталася, да. Ну вот, що? Віталася, а што, калі ты вот мы зайшлі тут сёння. Слухайте, ну лагічны ланцужок просто, ну прыйшла не на свой участак Караткевич, выпадкова абсалютна сустрэла там кіраўніка Беларусі, павіталася, пра нешта з ім перамовілася. Можа гэта і азначае, што палітыка гэта не пра тое, што там дзесьці наверсе робіцца, да? А палітыка гэта рэальнае жыццё, дзе ты можаш нават сустрэць прэзідэнта. Сутыкнуцца з прэзідэнтам, павітацца, высказаць заўвагу, вось, ці што яшчэ? Сказаць, ну што, Александр Григорьевич, гатовы пазмагацца са мной на будучых выбарах? На што ён сказаў, конечно, чакаю, тогда я прыду, сказала Караткевич, да? Прыйдёце? Я сказала пра тое, што прыйду, да. Што наступным разам. А калі гэта будзе наступны раз? Ну, бы час паглядзім. Я ж казаў, во, як навучылася за апошнія гады уходзіць ад адказаў. Зміцер, ну, канешне, прызнаюся, праўду скажу. Нарэшце. Што ты калі ўдзельнічаеш у палітыкі, калі не ўдзельнічаеш, то глядзіш на ўсё гэта, і табе падаецца, это ўсё далёка ад цябе, да? Што ўсё немагчыма, што немагчыма ўплыва, зашмат гэтай несправядлівасці, так зашмат гэтых праблемаў, падаецца нічога, ты не можаш зрабіць. Але ты калі пачынаеш там з нейкай малой справы, крок за крокам нешта рабіць, ты адчуваеш, што ты можаш быць пачутым, што ты можаш прадставіць нейкую кропку гледжання, што ты можаш аб'яднаць людзей вакол праблемы ці ідэі. Ты можаш ісці далей. Таму вось гэта мне падабаецца, што вот ад нашай дзейнасці ў гавары праўду мы бачым, як людзі становяцца паўнавартаснымі грамадзянамі. І вось гэта мяне натхняе. Вось гэта не хацелось бы пакідаць так. І я на гэта гляджу менавіта так, што вот я сёння паказваю прыклад таго, як можна рабіць палітыку і не баяцца за заўтрашні дзень. Татьяна, вот чаму вы такая жорсткая жанчына? Вот скажите мне, 31 снежня, Новый год сёння. Вот могли мне зрабіць новогодний подарунок? Так я ж зрабіла. Прыйшла, па-першае. А инсайт, вот раз, и в эфире Еврорадио сказала, все, я тут только что приняла решение. Я тебе реальный подарунок принесла. Вот ты выпросил просто, а я тебе принесла реальный подарунок. Каб ты на мяне не забыўся. Так, глядзі, гэта кот. Гэта не мыш. Нейкая там. Это не мыш. Вось, гэта кот. А чаму? Каб мышэй у доме не было. І таму, і яшчэ таму, Зміцер, таму што ты вельмі падобны на кота. У цябе вусы якія. І я такі ж вот дачке твоей падабаецца. Такі ж пяшчотны і ласкавы са сваімі гасцямі ў студыі. Джинсавы, Да, разумееш. дзякуй вялікі. Тацяна, тым не менш, вот я яшчэ да гэтага пытання гавары праўду, увогуле спарринг партнёраў, ўсё ж такі, наколькі
будзе гавары праўду спарринг-партнёрам для дзеючага кіраўніка. Зміцер, не былі і не будзем. Ну, таму што як бы сапраўды сёння тыя людзі, якія ў нашай камандзе, яны разумеюць, што мы самі самастойна вырашаем сваю стратэгію і тактыку. Што мы сказалі, анансавалі і імкнемся да сваіх вынікаў, рабіць тое, што абяцалі. І у нас як бы ніколі не было ніякіх дамоваў і не будзе. Мы прадстаўляем інтарэсы выбаршчыкаў, тых сёння, якія не адчуваюць, што штосьці адбываецца, таму што яны так бачаць, яны так хочуць, яны ў гэтым удзельнічаюць. Вот глядзі, усю апазіцыю за удзел у выбарах абвінавачваюць у легітымізацыі такім чынам і выбараў, які арганізуе беларуская ўлада і самой беларускай улады. Вас, гавары праўду, апроч таго, што вы вот праз выбары таксама працуеце на легітымізацыю разам з усімі астатнімі, яшчэ і ўвогуле кажуць, што вы такі праект, который створаны для легітымізацыі улады. Наколькі у вас ўсё ж такі супярэчлівыя адносіны з уладай? І ці ёсць нейкія супярэчнасці? Калі пра апазіцыйную павестку, то яна цалкам апазіцыйная. То есть мы апаненты ўладзе па розных пытаннях, па ўсіх амаль што. Да? Па-першае, то есть мы настойваем на тое, што людзі павінны быць прадстаўлены. Па-другое, мы заўсёды пазіцыянуемся тым рашэннямі, якія несправядлівыя для людзей. Так? І гэта касаецца і мясцовых рашэнняў, і нацыянальных рашэнняў. Таму не бачу гэтага пытання нават. Так? Пра стасункі, у нас дзелавыя адносіны з уладамі. Калі у нас ёсць пытанне, мы накіроўваем іх уладам. Калі у нас ёсць пытанне, мы можам прыйсці на прыём, высказаць пазіцыю, самае галоўнае, зрабіць нейкія прапановы, а што рабіць. Так? Вось адзін з прыкладаў гэта вось пра тое, што мы зараз прадвігаем нашу павестку па развіццю мясцовага самакіравання, што немагчыма так жыць і заўсёды азірацца на гэты Мінск, які стаў проста уже сінекурай такой. Я была гэтай восенню у Хойніках. Так там ўжо людзей не засталося амаль што. Там магчымасцяў няма. Там калі кажаш пра Мінск, што ты з Менску, такое адчуванне, што ты з мяжы прыехаў. Адкульсьці пра тое, што людзі, якія яны там абазлёныя, якія яны недаверлівыя, якія яны проста там не адчуваюць, што яны жывуць у адной краіне, што іх такія ж магчымасці, як у Менчукоў. А пра дэпутатаў кажуць, ўсё, Менск паехала, адна, другая, трэцяя, там і засталася. То есть гэта ўспрымаецца як нейкая лесвіца выхаду з гэтага плёну, у якім знаходзяцца людзі ў рэгіёнах, дзе ты пападаеш і не маеш магчымасцяў працаваць, развівацца, расці і больш думаеш пра тое, што каб з'ехаць з краіны. Тацяна, у мяне былі спадзяванні, што сапраўды ў 2020 годзе будзе такі жаночы батальён сярод кандыдатаў у прэзідэнты. Заявіла пра свой намер Алена Анісім, заявіла пра свой намер Вольга Кавалькова, не выключыла свайго ўдзелу Ганна Канапацкая. Меркавалася, што альбо вы, альбо Дмітрыяў, паколькі Дмітрыяў быў на парламенцкіх, то как-то ж падзяленне павінна быць, значыцца, вы будете на прэзідэнцкіх, у любым выпадку, я так сабе ўяўляў, 4 жанчыны кандыдаткі, прыгожа, пагадзіцеся. І раптам мне Анісім кажа, што я пайду, калі мяне зробяць адзіным кандыдатам. Кавалькова кажа, што калі там мяне падтрымаюць хрысціяне, дэмакраты, то, можа быць, я пайду. Канапацкая таксама не тое, не сёе па выніку падчас недаўняга эфіру. Вы таксама адказу не даеце. Суцэльнае расчараванне ў жанчынах, палітыках нейкае ў мяне зараз. Зміцер, чаму? Хацелася б прыгажосці сярод кандыдатаў. І што? А як вы лічыце, наколькі гэта рэальна ўсё ж такі? Я думаю, што... Ці жанчыны ў нас нейкія такія без амбіцый, ці з нейкім там страхам, ці з жаданнем. Я ў палітыцы ўдзельнічаю, але высока не вылажу. Ведаеце, мяне палітыка навучыла таму,
што трэба глядзець наперад. Калі робіш вось нейкі крок тут і цяпер, то трэба глядзець наперад. Гэта, ну, і прычым далёка наперад. Чым далей ты зможаш праглядзець, ну, вось розныя сцэнары, тым больш упэўнена будзеш стаяць на нагах. Я не магу сказаць, ну, што там, якія матывы там у гэтых жанчын, якія вы пералічылі, там Анісім, Канапацкая, Кавалькова. Просто сапраўды кажу, што зараз просто настолькі грамадства расчараванае у палітыкі. І чым больш кандыдатаў будзе выступаць і на парламенцкіх, і на мясцовых, і больш будуць як бы людзей матываваць на ўдзел, я скажу чаму. Вось за гэта мяне якраз і кажуць, што я вот матывую людзей удзельнічаць у палітыкі, значыць, я спарринг-партнёр. Але просто для мяне відавочна, калі людзей на участкі выбарчыя прыходзіць каля 30%, там вось на гэтай парламенцкай кампаніі у Менск увогуле там прыйшоў там уже 30%, да? У рэгіёнах таксама яшчэ менш, там, ну, кампанія назірання каля 36%, так? Вось адсоткаў людзей прыйшло. Чым менш будзе прыходзіць, тым лягчэй маніпуляваць галасамі выбаршчыкаў. Таму я і кажу, што вось нам патрэбен сёння кожны голас грамадзяніна. Калі там, скажем, Кавалькова можа мабілізаваць сваю частку выбарцаў, прыйсці зрабіць выбар, хай ідзе. Таму што шмат канкурэнтаў гэта не азначае перамогу. Перамога будзе тады блізкай, калі людзі будуць гатовы, будуць проста ўмець гэта рабіць. Яны ўжо развучыліся выбіраць. Ну, ведаеце, яшчэ трэба умець адстойваць свой выбар. Вот перад намі прыклад Масквы, калі людзей не рэгістравалі, нават там ці яшчэ і людзі выйшлі на вуліцу сказаць, чаму вы нашага ну, для нас пакуль што гэта вельмі не далёка, як і ў Грузіі, напрыклад, да? Людзі баставалі, выйшлі на вуліцу, таму што як бы яны былі супраць парламенцкай рэформы. Уявіце сабе, што это такое. У нас сёння парламенту скарацілі тэрмін на год, да? Ідзе якая падтрымка? Ёсць не, здавалася, гэты ж парламент выбраны людзьмі, значыць, яны павінны іх падтрымліваць, а тут людзей пазбаўляюць іх прадстаўнікоў загадзя. І нічога. Гэта вот пра тое, што сёння вось няма гэтай грамадскай адказнасці і адчування каштоўнасці свайго голаса. Яго трэба вяртаць. Ну, людзі не вераць, што депутатам становіцца менавіта іх депутат. Да. Тым не менш, вот атрымліваецца, што вы, ну, фактычна супраць адзінага кандыдата ад апазіцыі. Але мы, ну, як бы, чым мы адрознімся ад астатніх? Тым, што мы свае абяцанні палітычныя, якія даем, мы не кідаем. Таму людзі маюць давер да нас. І гэта не выглядае, як ты, ну, спарринг-партнёр. Гэта, ну, ты сёння сказаў, там, тут паставіў табе пас, да, перадаў яшчэ, але гэта, ну, не пра нас. Мы, як бы, вось у гэтым і адрозніваемся. Вось, пра адзінага кандыдата, ну, мы проста не... У нас будзе свой кандыдат. Значит, вы супраць адзінага кандыдата. Мы не супраць адзінага кандыдата. Наадварот, хай будзе. То есть вы выбираеце сабе, а мы пойдзем самі. Хай будзе, разумееце, сёння самае галоўнае, каб гэтыя кандыдаты і адзіны, і не адзіны, усе тыя, хто анансаваў свае амбіцыі, каб яны працавалі з людзьмі. Вось гэта самае. Ну вот глядзіце, Тацяна, зараз, наколькі я ведаю, ідуць кансультацыі наконт адзінага кандыдата, там шэрагу апазіцыйных партый. Наколькі я ведаю, гавары праўду, нават не запрасілі на гэтыя кансультацыі. Мы не ўдзельнічаем у гэтым. Упершыню, наколькі я разумею. Не ўдзельнічаеце ў кансультацыі па адзіным? Не, ну ў 15-м мы таксама не ўдзельнічаем. Удзельнічалі, не дамовіліся, да, на пачатку. А зараз ад пачатку не ўдзельнічаеце. Да, ну што, мне там хтосьці з лідараў сказаў, што яны ўключаць мяне ў праймерыс, маю кандыдатуру. Шорт-ліст, да. Ці і кандыдатура Андрэя, там, или яшчэ што. Вы лічыце, што ввогуле, гавары праўду, няма сэнсу ўдзельнічаць у гэтых кансультацыях? Не. Ну зараз вот мы падвялі вынікі, правялі форумы, плануем рэгіянальныя форумы далей развіваць. Мы на
разглядзелі сёння вось праблемы у медыцыне, так, у палітыкі абароны здароўя людзей, праблемы у сферы адукацыі. Будзем з імі працаваць. Вось пра развіццё самакіравання. Трэба, каб, ведаеце, збольшага, скажу, банальныя рэчы, але яны пра тое, што нам сёння самім патрэбна стаць гаспадарамі свайго жыцця, жыцця свайго дома, свае вёскі горада, каб адчуваць сябе моцнымі і далей рабіць выбар асэнсавана. Вось над гэтым мы будзем і працаваць. Таму, а сёння удзельнічаць у кансультацыях, перацягваць канат у одну сторону, у другую, у трэцюю, і ведаючы, што потом уже не дамовяцца, навошта? А які больш мы такім чынам скарачаем, в прынцыпе, вось у нас же ёсць там 20% людзей, якія падтрымліваюць дэмакратычнага кандыдата. А калі мы пытаемся пра што-то дамовіцца, мы адсякаем, таму што гэта ўсё роўна все праходзіць не публічна, гэта адбываецца у грамадстве, якое не гатовае выбіраць. Нават мы калі казаць пра праймерыс, то хто ў ім прыме ўдзел? Наколькі гэта будзе легітымны выбор, да? То есть таму трэба яшчэ шмат працаваць з грамадствам. Прыйшлі ў гэтую, так бы мовіць, на гэтыя кансультацыі, сталі яго сябрам, зрабілі ўсё празрыстым сваім волевым рашэннем. Гэта не наша ініцыятыва, таму не бачым сэнсу, таму мы развіваем сваю справу. Больш у наступным годзе, гавару праўду, будзе 10 гадоў. Мы самыя маладыя. Вось, таму будзем думаць пра тое, як адзначаць дзесяцігоддзе. Добра, я спадзяюся, што мы эту размову працягнем яшчэ ў наступным годзе. У мяне шмат пытанняў засталося і па дзейнасці гавары праўду, аб яе мэтазгоднасці і гэтак далей, але на заканчэнне пра іншае. Скажыце, ваше асабістае меркаванне, вы ездзіце па рэгіёнах, сустракаецеся з людзьмі, як вы лічыце, ці гатовае беларускае грамадства да таго, каб прыняць жанчыну у ролі кіраўніка краіны? Я думаю, што да. Бо у нас же ж такое, кажуць, што грамадства вельмі такое... Яно змянілася ўжо, вельмі хутка яно змянілася. Па-першае, яно змянілася з маім удзелам. Па-другое, яно змянілася, таму што больш жанчынаў пасля майго удзелу ў парламенцкай кампаніі сталі актыўнымі. Раней на жанчынах будаваліся каманды кандыдатаў, і яны былі асноўнай такой моцай, так? А цяпер мы бачым, як шмат публічных жанчынаў, бачыце, там і Анісім, і Кавалькова, і Канапацкая, і шмат жанчынаў у грамадскім сектары актыўныя, так? Гэта раз. Па-другое, шмат жанчынаў з'явілася і сярод чыноўнікаў, якія зрабіліся публічнымі і вельмі праактыўнымі. Я кажу і пра Качанаву, я і кажу пра Эйсмонт, так? Яна, таксама зараз уже, не толькі, раней была Лідія Єрмошина толькі у нас, жанчына, якая дазваляла себе быць палітыкам, зрабіць нейкія прагнозы, там што-то яшчэ. А цяпер у нас шмат жанчынаў, якія ў гэтым удзельнічаюць. Я лічу, што гэта класна. І на заканчэнне. І ў парламенце у нас зараз больш жанчынаў. На заканчэнне, што асабіста вы чакаеце ад 2020 года? Для сябе, як для палітыка, як для жанчыны? Слушайте, што пра мяне? Я, а што? Узяла б і загадала, тут выйсці замуж. Я ўсё, што загадаю, ўсё зраблю. У меня такі прынцып. Все, што там задумала, замарыла, намарыла, так, трэба і рабіць. Я б хацела, канешне, людзям пажадаць першую чаргу сямейнага дабрабыту, каб усё было добра ў сем'ях, і лепш, чым добра. Вось, каб мышы на стол не залазілі, калі хазяін з дому выйшаў. Гэта раз. І па-другое, ведаеце, я пажадаю ўсім моцы і волі, пачуцця пачуцця годнасці таго, што вы прымаеце рашэнне сёння. Здаецца, вельмі простае, але яны на гады гэтыя рашэнні. І пра тое, дзе дзяцей вучыць, і пра тое, дзе працаваць, і пра тое, ці есці на ноч мяса ці не. Но самае галоўнае, каб у нас ва ўсіх было больш волі на тое, каб жыць у нашай незалежнай краіне і
пачуваць себя годна. За незалежную Беларусь і вольнае беларускае грамадства. Так. Перафразуючы вось Да. слова Да. палітыка падсумую. Дзякуй вялікі. Тацяна Караткевич, Зміцер Новым Лукашук. годам. Сумесны стрым Еўрарада і яе прамовы. З Новым годам сустрэнемся 3 студзеня ўжо. Трэцяга? А Дзякуй. чаму вы першага не працуеце? Людзям трэба даць ад нас адпачыць. Дзякуй вялікі, да сустрэчы.